выйсці ў эфір на Ютубе. Вось пайшоў эфір, добра. Да. Так што мы ўжо зайшлі на першы вось біём, будзем зараз вось забіраць рэчы. Які нам патрэбны, не патрэбны. Заўсёды. Ведаеце, павінна браць з сабой бінбона. У нас такая ачыўка ёсць, тады нічога браць не будзем. Пабеглі. Спрабуем хуценька прайсці першыя 3 лакацыі, каб паглядзець на 4-ю, на 5-ю. Тады, ну, можна, падаецца, прыйсці праз 20 хвілін. Мы тут крочым. Ну, мы ведаем пра новыя 2 лакацыі. Адна з них Глум. Гэта, падаецца, ці фогі, ці як-то так, наверное, перакладаецца. Морок, мароці. Незразумела. І цытадэль гэта новая вежа. Якаясь апошняя, то есть замест вулкана кільня мы паглядзім на гэтую вежу. Там, падаецца, будзе якісь-то паскі дадатковыя і поўны хардкор. Цікава, што дзе будзе там, ну, праўды, баланс пазменшаны і там она будзе больш складана, невядома. Што зноў за гаўну якусь. Ну, якаясь генерацыя не зусім. Вітанне, КамАЗ, як справы. Так. Давайте паспрабуем з левага боку прайсці. Але ўжо бачу, што тут что-то, канешне, зноў нагенерана з отступамі. Што хрен прайдзеш. О, там бачу яшчэ чемоданы. Можа дадут якийсь прилад, можа з приладамі прасцей будзе. Ну от вон энергетик ужылі. Энергетики. Бярока нам не трэба, калі мы соло тут будзеш пацараваць. О, паясная сумка. Не халеры сабе, што гэта такое? Як гэтым карыстацца-то? Цягнуць і паясная сумка. Што? Відчиніць. Незразумела. Як на себе гэта набыць? Можа вось так, типа, замест заплечніка? Гэта замест заплечніка і навошта? Гэта новы, типа, скін заплечніка? Можна тут пакласці у цябе шосць? Відчиніць. Є? Чекай. У паясную сумку можна дадаць 2 рэчы. О, все, я зразумеў. Вот это... І шо? Всё. Это таким чынам, што если вы не толькі ў соло працуеце, то можете даць свайму сябру, он можа не толькі яшчэ дадатковыя 2 рэчы, да, цягнуць. Ну, мы можем пакласці паясную сумку, вось, напрыклад, у заплечнік? Тут нельга так рабіць. Нельга так. Нельга рабіць рэкурсію, карацей, блин. Не падабаецца механікі тут. Ну, тады мы ведаем, што тут дадалі яшчэ одну сумку, карацей. Вітаю, Сеюшбро, выдатнае абнаўленне. Будзем глядзець зараз. Барсетка, да. Калісь Серхе папрасіла самую сумную гісторыю, яна адказала, аб'ехала мясцовы супермаркет і нідзе няма круасану. Блін, шкада. Супермаркетаў, да няма круасанаў. Звычайна павінна быць якісь-то крама. Вось прям, дзе будуць прадаваць усе круасаны на... Якія ёсць там львівскія круасаны, або там французскія круасаны з барувкамі, там, з крэмавы якісь, з шакаладам і так далей. Ну, зараз пойдзе. Я так шмат прашу ад свету. Ну, так. Непрыемна, але будзем спадзявацца, што всё наладзіцца ў жыцці з гэтым. Так, пойдзем праз мост.
Не хотел бы обесценивать, тому промолчу. Лидские круассаны. Есть лидские круассаны, я только про квас чув. Брусские круассаны. Червоненькие з полосками. Блін. Калі ў когосьці ёсць фоточка якась, скіньце ў чат, я пагляджу. Што гэта за ноу-хау такое? Я ўжо да сярэдзіны пераклаў гульню Crysis Remastered, нічога сабе, малайца. Дзякуй. Ансей жа блін, чамусь так нос сёння. Хочется яго почесаць. А печёночные тортики там были, блин, печёночные тортики. Всем не падабаюць печёночные тортики, яны кажуць, што печёночные тортики гэта якаясь-то вот верхал якийсь-то. Про ліскачы жартуем. Зразумела. Думаю, блин, я щось пропустив з гэтым. Люблю весь ливер, окрім печени. Печень. А что можно? Ливер это что такие? Это ось там ливерная колбаса, якась колбасы. Кривянка, наприклад. Блин, такі, блин. Шалішасці за ежу тут казаць. Я не памятаю, калі я апошнім разам гэта ўсё смакаваў. Так, а як мы далей пойдзем? Тут глигамон якийсь. Так, Слава Алексей, працягні фразу. Гульні ўсе, казкі ўсе. Адчыняюцца блокі. Ну, я цалкам не памятаю, нават не звяртаў увагу у калыханкі, якія словы, я просто памятаю трохі мелодію і ўсё на гэтым. Кривянка, сэрца, язык, вантробы. Это... Вот уж свиные яшчэ ёсць, мабыць. А, тут уже пайшлі гэты... Як это... Праверкі на беларуса. Чайна. Яшчэ я памятаю, што калісьці даўно на тады на Гомельшчыне казалі, што гэта базар. Польшам казалі, што ідзем на базар і гэтак далей. Прадаваліся яшчэ такія смачныя пірожныя, як дзень і ноч, можа хтосьці смакаваў. Вось, і я ўжо даўно не смакаваў смачных тартоў, падаецца. Ні ў Беларусі, ні ў замежжы. Ну, памятаю, гэта ўжо норм. Ну так. Та, пакуль яшчэ шосці памятаем. Так, як тут далей можна пролезці? Можа вось так. Щось тут небяспечна. Не падабаецца. Що, як ваші справи, як ваш... Што на сёння? Аўторак? Блін, толькі аўторак. Це яшчэ... 3 дні. Так. Вось мы тут залезли. Мне не падабаецца, карацей, той шлях, які я абраў. То, што без прылад будзе цяжкавата. Тут ёсць ежа якаясь, но мы ведаем, што на першым узроўні даволі проста будзе абыходзіцца без ежы. Мы засёды её знойдзем. Так. Там що, абрыв будзе зараз? Там бачу щось. Цікаво, тут придумляли уже как-то по-іншому. Генеруються мапи.
трохи разнастайныя адбылася генерацыі апошніх некалькі дзён. Так падаецца, учора то і гулялі з хлопцамі. Вітаю, Міхась, як справы твае? Што новага, што... Як що звітаў? Што дапоўз да новага контенту? Не, пакуль яшчэ не. Яшчэ трэба і вот гэту мапу яшчэ 2 прайсці, каб паглядзець, што там зроблена. Блін. Гэта крывулька. З пячорамі. Так, таму як бы у нас гэта вельмі мы адразу, як ўсё абнаўленне выйшла, мы адразу хочам паглядзець, што тут накшталт адбылося, как з першых рук паглядзець. В сэнсе будзе 5 ці 6 біёмаў зараз. Не карацей, вось дзе мы былі прадапошні, гэта вось з лавай памянялі, то есть будзе варыяцыўнасць на іншы, гэта падаецца смог, ці як там здаецца глум, вось гэтая мапа. І апошняя, карацей, калі там гэты вулкан, ён змяняецца на вежу, то бишь яны просто змянілі, вось у них уже поўны падаецца набор. То есть шор, вось гэты першы біём можа змяняцца на іншую, но они даволі падобныя. Потым тропік можа змяняцца на лес, пасля гэтага ідзе зімовая мапа і меса, пустыня. Ну і вось апошнія 2 мапы зараз таксама будуць мець 2 варыятыўнасці. О, вітайнышкі, паладзін. Сёння ездзіла па аптэк і збірала па упакоўцы энлапрыл. Куды чынуш яго прамарнавалі, на складах фармацэўтычных няма. Так, а нагадаеш, навошта гэта энлапрыл, што ён лікуе, ці навошта ён выкарыстоўваецца? Таня, паладзін. То бок першыя і апошнія зараз могуць быць розныя. Ну, першая вось розная. Тут ёсць вулкан, ён як шор, а ёсць яшчэ там пепельны вулкан. Карацей, першы можа змяняцца, другі змяняецца, трэці змяняецца, і вось зараз будзе змяняцца 4 і 5. І 4 біём новы будзе для змены, і 5 будзе апошні, таксама для змены. Вось, як-то так, если я разумею. То бишь усе біёмы зараз будуць, яны варыятыўныя, змяняцца, генеравацца, шафельцца. То бишь яны там зробілі генерацыйны гэты движок, рухавік гэты, і падаецца будуць, ну, гульня будзе круціцца, трошкі муціцца і ўсё. То бок тут така ўсяго 4 стадіі, не? Ну давай лічыць, вось гэта першая, потым ідзе лес, напрыклад, ці тропікс, гэта другі, потым пасля другога ідзе мапы зіма або пустыня, гэта трэцяя. После гэтай мапы потым ідзе до вулкана, дзе мы заўсёды скоквалі, гэта 4-я лакацыя. І 5-я была лакацыя якраз таки вулкан, то бишь 5 лакацый усього на праходжанне. О, глядзіце, што тут. Так, это покласть сюды, гэта таксама. Это мы возьмем у руки. Профілактика паўторных сярдечных прыступаў. Нічого сабе. Там все серьезно тады. Ну, з фармацэўтыкай звычайна вось заўсёды былі якісь-то заўсёды траблы, праблемы, што нельга знайсці якое-то лекарства. Но ў Беларусі, падаецца, ёсць файны, падаецца, сервіс, я не памятаю, як ён завецца, ці 103 аптека, то як-то, дзе ты можаш, в прынцыпе, онлайн паглядзець, у якой аптэкі то ально лекарства ёсць у налічы, ці няма яго ўвогуле. Ось тут рыбай, да. Браузерная версія таксама ёсць, таблетка, і таблетка бай, да, там можна глянуць наяўнасць лекаў. Вулкан гэта 4-я, таблетка бай. Як 4-я? Яшчэ раз. Шор, першая. Тропік, другая. Зіма, 3-я.
скокваем по лаве 4, вулкан апошні 5. Ну, типу, 5 заўсёды было 5 локаций, якби, які ми проходимо. Я ведаю, там і ездила по Менску, збираючи по одной полові упаковці з кожної крами запас. Вулкан так само 4. Не, ну вулкан же мы проходим, у нас там же ёсць гэты, ну, само вогнішча, яно внутри вулкана, но это все равно этап, где ты можешь заховаться. Бо я не пагаджуся, что гэта, ну, где ты скокваешь и вулкан, гэта одно и то же. Это разные локации, по сути. Ну, на мой погляд. Конечно, я как бы не... Ну, я лічу, что это как бы 5 тут особных локаций. О, глядите, что такое. А что это такое? Почему... А, я уже забрал, да. Там нема левел транзишена. Ну, не ведаю. Ну, может быть. Ну, паглядзім. Тады, калі гэта так, тады такім чынам вулкан, ну, карацей, 4 і 5, ну, калі мы кажам, што гэта 4, яны тады будуць заўсёды у паре, да, парна ісці. Тады, ну, можа мае сэнс такім чынам. Што... О, глядзіце, што гэта такое. Што лава і вежа ніколі не сустрэнуцца, і што там, в прынцыпе, парная гэта лакацыя, як адна ідзе, да? Что это? Скатуська непалеглівасці. Что, блин? Скаўская... А, скаўская не... Что это? Так, мы не ведаем, што гэта, але нам трэба. Можна гэта выкарыстоўваць? Активаваць. Можна, карацей, активаваць, но не разумею навошта. Карацей, я возьму пакуду пакладу сюды. Калі там побачым, можа быць... Дубка, глядзіце, намалёвана. Гэта я добра тут паглядзеў. Навошта гэты каменьчык нам увогуле? Ты знайшоў святое лайно. Блин, я не ведаю, што гэта. Яшчэ раз дайце, пагляджу, скаўская. Ну, вядома, што па трэйлеру было такое адчуванне, што там будзе ўвогуле скаут-мастер, які заблукаў, які пісаў гэтыя нататкі, якога трэба ці выратаваць, ці каб яго знайшлі. Можа ён за дапамогай гэтага каменьчыка яго можна будзе як бы пераўтварыць у добрага когось героя. Полюшит, верагодна. Трымліся, вы вчора пагулялі, а потым выйшла абнова. Ну так, да, паладзін. Ну, они ж не ў панядзелак, падаецца, вось вырашылі гэта выкаціць. А сёння таму трохі незручна атрымалася. Кабзда і марозіва няма, проста пустыя маразільнікі, гаўно дзень. А я вчора набыў на 4 марозіва сябе і жонцы, таму у нас яшчэ... Мне засталося яшчэ одно, таму... Ну, заўсёды можна схадзіць у краму пад домам, калі вельмі хочацца такога. Ой, карінне, да? Карінне лес, добра. Не добра, але, ну... Як заўсёды. Што вельмі шмат дрэваў тут панабудавалі. Скаўская непалегласць гучыць крыху як саюзная рашучасць. Так. Ну, было бы файна, конечно, мець пераклад на беларускую. Каб разумець па кантэксту больш. Або прыйдзецца тады глядзець на гайды. Ангельскія ці украінскія. Ці яшчэ якісь-то польскія. Ой, бля. Што вельмі пачатку закінуўся. О, глядзіце там мёд. Блин, я не ведаю, што мёд ёсць. Мне Міхась папярэдні раз сказаў, што они мёд знайшлі у гэтых у дрэўцах. Такім чынам, ну, я не даю шанец вось на гэту ачыўку заўсёды атрымліваць. Падаецца. Халера, яго бяры. Блин, а на ежу некуды што пакласці. Будем есці так.
Так, гэта апошні патч, больше абноў не будзе. Вялікіх абноў не будзе, будуць проста якісь-то вось, ну, на працягу, якія багі знойдуцца ў гэтым апошнім апдейце, багафіксы і падтрымка, а больш падаецца, ну, яны не будуць дабаўляць контент. Ну, карцей, гульня падаецца скончаная, вось, і калі гэта будзе гісторыя пра скаут-мастера, цалкам яна, ну, іграбельная гульня, ёсць гэтыя ўсе калэйдзы каплі. Ёпта, што гэта? Гэта заўсёды было так? Так вот гэтая дрыгва. І таму, карацей, яны далей будуць, наверное, піліць какие-то новыя гульні. Так, я бы ўсё ж таки, наверное, одну гэту прыбраў. Взяў бы Chain Launcher. Капіў бы энергетик. Міхась одной рукой запускае стрмы, другой сядзіць тут. Добра, зробім выгляд, што я прыехала па дарослыя рэчы, а не смаколікі, пайду загушчальнік смятаны знайду. Блин, там якісь вельмі у церхе смачныя гатаванне ежы адбываецца. Ну просто для перакладу зручней, каб гульня больш не абнаўлялася. З гэтага пункту гледжання. Ну і гульня, падаецца, больш не будзе абнаўляцца, так што можна было б заняцца перакладам. Хтосьці ўжо зрабіў пераклад, падаецца, на беларускую. Толькі там яна заўсёды змянялася і гэтак далей. Ёпта. Змагу ли я залезці тут? Это змагу. На экстра стаміне. Зараз я все равно не разумею, куди тут. В який бок ми крочимо. Так, я уже казав, что у меня не вельмі самая тяжкая пакуль локація у гэтым усім. Это вось гэтай Форест. Бля, что гэта? Пуль там споры были. Надо было антидот брать, может быть. У меня и так места уже нема. Так, для выпечки просто пакунку не подходить. Так. Зараз пойдем наперед, просто погляжу, ці ёсць более файный шлях. Ой, простый. Так, это добре, я зачапіўся, мог уже зляцець. Мог взлететь. Ёсць ежа, файна ежа, ёсць бінт, можна яго выкарыстаць. Ой, ёсць ремеді гриб. Ремеді можна ось споры падлекаваць. І гэта просто зараз сыходзіць. Падаецца просто сыходзіць. Ремеді не лікуе атруту спорамі. Ведаю згущенку, я згусціў. Ну так. Згущенка у нас дефицитный продукт. Дефицитная рэч. А у нас тут неподалеку унізе ёсць кавярня, пекарня. Там продаются орешки. Ну, они не со сгущенкой, а у них якаясь-то ось есть то ли кайми, то ли як-то еще называется. Змесь тут. Ну, оно як бы, ну, солодкая и подобно ось на орешки со сгущенкой, як чайна у дзяцінстве маці там рабіла, камусьці выпякала. Ось, але шкада, што тут нема, ну, гэта не... Тут
культурно такого ось нема. Як орешки згущенки, є орешки ось з таким напаўненнем. Так не ведаю, за што там гэта інфармацыя. О, блин. Але амаль не выбухнула. Могу кудысьці тут залезці? Пусціў дупу паўзем. Не падабаецца. Падабаецца, не бачу... Ладно, возьмем туды. Будем выкарыстоўваць прылады па максімуму, бо... Спадзяюся, штосьці яшчэ знойдзем далей. Пакінем, нам уже не патрэбна. Праз водопад нельга ісці. Будем выходзіць. Будем выходзіць. Можа тут на грыб падняцца. Трошки вышэй. Это что, павук был? Павук-пачвар. У меня зноў з'есці. Не хочешь сябраваць со мной. Так. Тут отрута. Так, пачуў какого-то зомбика. Так. Трымайся. Что? О, ёптаю. Блин. Бля, да да я... Вот ты... Вот ты... Псина. Взял меня яшчэ. Кучнуў. Я не ведаю, аптэчка яна дапамагае ў такіх выпадках ці не? Ці я ўсё роўна ў зомбі ператваруся. Я спадзяюся, што гэта меня вылікавала. Ці споры будуць зараз павялічвацца да таго моманту, пакуль я не памру. Не, як вот так вось муўнуўся, вось ведаў, куды я прыземлюся, як я скокну. Будто чытаў усе мае думкі па гэтым, на гэты конт. Так. Щоб туди хутчэй. Ляжым. Вельмі тлусты. Так, я тут бачыў, падаецца, скрыню, або мне... Бо я не даглядзеў штосьці. А, мусіць там вышэй. А як мне туды залезці? А ты можешь патрымацца трошки? Файн, а як тут я мне залезці? Гатлык. Ну, можна там спробувати. Трошечки. Наприклад, ось тут. Я забыл, что гэты гриб. А, ён робіць бясконцую. Ну, не бясконцую, на пару секунд. Гэты. Я полез не туды. Шэйший, может быть.
Ой, там быў гэты лікавальны корань. Релакс. Релаксируем трошечки, идем. Не спяшаемся. Может, як варіант абысці, а можна як варіант тут пайсці, там нават 3 вялізы. Ну що, доскукну я тут? Ой, я доскокнул, але у меня трохи пошкодилось. Пошкодился стан. Ёпта. И ты тут знов. Да ё... Да пошел, дуб. Ты меня хочешь зловить? Блин. Почему такой хуткий? У тебя только один у тебя гэтый рывок. Помрешь зараз? Гостя паузе. Я просто не думаю, что я так хутка стрибаю. Блин, я мне здається, худший за меня бегаю. Це правда жахливі гуки. Блин, ветер. Ветер пішов. Дай ты здуйся, не? Ты... Может 3 разы ты можешь только это робить? Не забивается. Так сам парасон есть. Так, ладно, я сбегаю. Може под энергетиком отрымается хутенько свести. Ты же меня сгубил, я сподеюсь. Так, ворога не чутно. Балун и гэта вось поясная сумка. Не, он глядите паузе крочит за мной. Хочет посмаковать моих мозгов. Мне цікаво, я заўсёды ось, ну, даволі часто бачу, што тут вялікае дрэва заўсёды стаіць перад вось гэтым пад'ёмам. І верагодна, ці гэта такім чынам яны хацелі прыпыніць кніга кістак. Я не памятаю, што наробіць. Яна падаецца, калі ты можаш яго выкарыставаць, ты не будзеш мець жаданне поесть, але любое пошкодженное тебя одразу забивает. Как я памятаю. О. Да ты, может, забьешься? Откуль ты его тут? Хлопче. Отдыхать. Так, высокохирье. Мне не подобается высокохирье. Все, забился. Ці патрэбнен мне кніга кістак. Ну, бінт, падаецца, патрэбен, усе астатняе патрэбна. Ежы нема. О, вот если ежи можно было еще взять. Блин, что тут? Ну, добро, ладно, может без ежи. Так, пройдем. Хутенько. Они изменили... это потому, что у меня был еще баллон. Я думаю, чему я так медленно левитую. С баллоном... Блоп-блоп-блоп. С баллоном увогуле... И коли есть еще парасон, вельми повольно спускаешься до земли.
Наколькі... О, глядзіце. Ой, так не кажыце, што там на кожнай мапе былі вось гэтыя крышталы. Потому што я бачу зараз з гэтага угла. Што там яшчэ якісь камень. Может, трэба было на кожным гэтым атрымаць. І знайсці яго. Верагодна. А калі гэта так, то што? А я парасон тады пакладу. Мы ж все роўна не збіраемся якімся чынам сыходзіць ці падаць уніз. І жаданне гэтага пазбегнуць. Ну, здесь эскалация тут. Мы зараз даведаемся, такі ж там камень, ці ён іншы. Тады нема сэнсу как бы аднаму ісці, бо у тебя толькі адзін заплечнік. Калі б яны просто расшырылі, калі там трэба, ну, там колькасць камней забраць, для гэтага было бы там спецыяльная рэч, якая магла трываць гэтыя камні, тады да, ну, это было нармалёва. Калі скажуць, што ты павінен якісь-то рэчы тады со свайго заплечніка прыбраць, тады гэта не вельмі клёва. Яшчэ одну съеў бы. Могу там падняцца ці? Падаецца, што павінен. Цікава бы яшчэ было б даведацца колькасць зараз онлайна по гэтаму апошняму біёму у Стиме. Так, смогу ли я потім туди залезти? Чекаю. З іншага боку, я бы ўвогуле на месцы распрацоўшчыкаў, каб вельмі файна прайшоў першы, ну, пасля абнаўлення дадавання біёмаў, ты звычайна нават не апіраешся на генерацыю, а падрыхтоўваеш вось дакладна, што хтосьці пратэсціраваў, што тут цалкам нармалёвая мапа. Мне падаецца, яны так бы так і робяць. Так, бачу скриню. Бачу гейзеры. Нам потрібно той бок. Змогу ли я потім сюди залізти? Здається, змогу. Може і не змогу. Так, 2 роки можна було і сюди і не йти. Гриб поліції. Який-то кольору його був дивний.
Так. А ось тут зараз. А, ну подається, можна залізти. Хоба. І ось ми тут. Ну, будзе шкада, калі трэба было бы знайсці гэты ўсе каменьчыкі на кожнай лакацыі. Пра гэта не ведалі. Та іншы якісь-то. Там будзе зараз збярыце ўсе камні, так? Вось гэта які? Гэта скаўская шчыдрасць. Ну, всё ідзе да того, што ў нас чарапашка, гэта што, гэта бінбон. Што, блін, нам трэба будзе перагулёваць і дзесьці было ўсе сабіраць. Ну, мы будзем ведаць, што тут, в прынцыпе, першы і другі даволі проста здабыць. Ну, файна. А тады што тут трэба закінуць? Давайте тады медыка-кіт пакуль тады пакінем. Думаю, што я не звалюся дзесьці. Спадзяюся на гэта. Калі не будзе ў нас аднаго гэтага каменьчыка, то што? І пытанне будзе тады, калі генерацыя мапы будзе звычайны вулкан, там каменьчыкі яму не патрэбны тады. Чакаем. Версія, ну, самая рэч, напісана, што это 2.0. 2.0, падаецца, гэта будзе апошні, а потым будзе яшчэ мікрапатчы. Навучыўся з папярэдняй гульне, зразумеў, што можна гэта выкарыстоўваць у такіх вось сітуацыях дрэнных. Я дуже разумею, што не далезеш на стаміне. Пойдзем праз гэты бок. Так. Шок. Стоим. Ну что, мы залезли, ці не? Так, і вось ён той момант новага біёма. Зараз паглядзім, што нам дасць статуя. Гэта ну, гэта было бы файна з сабой узяць, але што мы тады можам выцягнуць? Давайте, можа, тады вось гэты гарпун пакуль сыдзе. А можа, гак. Вось гак. Ён менее карысны пакуль будзе. Гэта проста на всякі выпадак, калі мы звалімся. Нам трэба будзе лікавацца. Ченька. Это что такое? Планер. О, планер якийсь. Покласти, кинуть. Як ім користатися? Моральный дух павялічаны, ежы нема. Але тут есть нотатка. Морок, день 5. Нотатку гэту мы бачили. Капітан корабля накосячив і мяне на якомусь таємничному... О, так, гэта было. Гэта папярэдняя нотатка. А, ну, карацей, да, нехай быў
падаецца правы на гэты конт пра тое, што гэта будзе цалкам Морок і Цытадэль яны разам ідуць, то есть мы праз толь поглядзіць, што. Блін. А ён працуе на гэтым, на стаміне, карацей. Цікава, цікава. Шкада, што толькі па ежы у нас не зусім файна. А яка небяспека тут падаецца? Бачу, што тут дрэўцы якісь. Блін. Не падабаецца, як он працуе. Гэты планер. Ввогуле, які у ім сэнс. А якая была та ачыўка, да? Там была, о, там куды збег, дасягненні. Прыгатуйце ежа, пройдите кроць Марок и поднимитесь в гору. Позвонить 5 двинитях у Мороца за одну экспедицию. Полететь 100 метров на планеры, не торкаючись земли. Вот это можно было выкинуть на самой справе. Може наступным разом паспрабуем. Марокі гэта вось гэтыя статуі якісь. Робіце асцярожна. Можа яны зараз затрыгеряцца, калі цябе ўбачыць. Будуць за табой крочыць. Як гэтыя камянныя статуі з... Так. Доктора Кто? З'ешце підбадьорлівага храбака. Давайте подойдем, цікаво. Ты щось ось на показуєш, ось туди, говорить, кажи, іди. А без планера нікуди туди. Тут. Коли я його згубив, що робити? Планер дозволяє ось перекидуватися ось з цього місця на інше, а тут ось питання вирве, як справи. Що відбувається тут? А, я тут на карті. Я можу пройтись, тільки у мене буде сон. Так само туди кудись ти показуєш. А ежа тут есть якась? Давайте покушать. Рыбаки, може, гэта вороны по-украинску? Что меня вороны забиваете? Могу до воронов подойти? Невядома, пакуль невядома. Давайте пройдем далей. Мне вельмі цікава, куды паказваюць статуі, куды ісці. У чым небяспека тады ў гэтай лакацыі, калі ты просто можаш, ну, праходзіць, у тебя как бы сон, але ён як бы не моцна б'е, што тут зноў кудысьці паказвае. Не буду ризиковать. Какой-то лабиринт подобный. Такий, ой, чим челлендж? Ворон, ты забиваешь, не? Не, звичайно, ворон. А, глядите, извините, гэта ось. Колокола. Колокола что даюсь? А, ты не хочешь, наверное, спать в этой просторы эры? Ну, кажется, найдите 5 колоколов. А вот тут зараз уже все.
А, ну гэта сейф-зона, я зразумеў. Файна, дайце ежу якусь. Можа... Там дзесьці я бачыў... Вяліз ёсць. Можа там будзе ежа якаясь. Ёсць жаданне пакушаць. А гэтыя, падаецца, статуі не паказваюць напрамак до званцоў гэтых. Ты можаш, падаецца, тут паблындаць і знайсці ўсе 5. Так? Цікава, калі ты ўсе 5 празваніш. Блядь. Вот ты ж пачвар. Так, я живы яшчэ, я живы. Так, не хвалюемся. Так, вось і челлендж. Так, карацей, это выглядаць яшчэ пад ногі. Тут яшчэ ёсць такая пачвара, якая можа тебе пахрумсціць з табой. Так, добра, што я ліхтарык з собой взяў. То, што я гэтага не ведаў. Будзем тады болей пільнымі сачыць. Ну, такое сабе. Не скажу, што як бы цяжка, просто трэба быць больш уважлівым. І ты можаш спакойна тут перасоўвацца, тебя ніхто не атакуе. Я думаю, што будзе цяжэй. Ну, на лаве там увогуле, як бы, ёсць якісь-то такі момант. Тут есть дзесьці статуя, якая показвае на гэты колокол. О, тут яшчэ валіза тут ёсць. Коробка. Не, мне трэба паесці. А, тут яшчэ можна праз балота, як карацей тут. Не всё так просто. Простое балота цяжка прайсці, а гэта што? Блін, да хары. Да не трэба. А што гэта? Burn up the ghost. Да хорош. Я ввогуле не бачыў іх навокал. А, іх так дрэнна бачна. Так, а што гэта быў госты якісь-то, атакі гостаў? Так і прывідаў былі. Мне трэба ежу дзесьці ўзяць, знайсці ежу. Хацелось бы яшчэ ачыўку, як бы, атрымаць адразу. Позвоніць у 5 колоколов. Ці звоночки. Так, я могу зачапіцца там? Парапланаваць гэты трэба вось такім чынам, каб вось на далёкія такія месцы пераходзіць. Не трымаецца. Ой, гэта дрэнна. Гэта вельмі дрэнна. Вот, а хто гэта яшчэ? Тут жабсы якісь-то. Блін, я згубіўся. Да ёпта. Да не трэба, ну. Да дайце паглядзець. Ой, трэба хутенька. Так, меня зараз б'е жабца. Мне трэба просто арыентавацца вось тут. Зрабіць хутка гэта. І... Да ідзі ў дупу.
Так, трохи адпачнуць. Калі не адпачну, зараз будзе хатлык. Что такое? Меня зараз жаба забье. Нет! Не хочу помирать, нет! Просто меня лупасить. Ну, зразумела, что карацей, там, где глыбей, там есть жабки, які просто тебя мутузят, и ты не зможешь оттуль выйти. Прышпільна. Так, що гэта? Новые значки дали, новое брання. Так, новый косметик, як будто дали нам сукенку. А навошта? А что я адчыніў? Новый головный убір. А мы такі тады зразумелі, что нам в принципе зразумела, что надо взять камни все. Ну, ось такі біём, які нас забіў. Спалить великого привида в Мороте. А что значит спалить? Значок экзорцист. Вось бачите. Калі, карацей, я спаліў яго вось гэтым ліхтарыкам, это было цалкам які трэба было зрабіць. Так, ну, вядома, зараз мы тады будзем трохі хот-догі 5 секунд. Можем тады і з гэтымі нашымі калайцамі досягненнями щось разблокаваць. Добра, файна, давайте яшчэ раз паспрабуем. Заўсёды так, калі не ведаеш, гэта за гук. Прырода новых біёмаў вельмі цікава. Толькі не падабаецца, што яны апошнія. Трэба будзе крочыць да них вельмі доўга. Ну как доўга. Вось нам спатрэбілася 9 гадзіна. Так, нам далі лаунчер. Увогуле якоюсь-то лайно. Спрабуем зараз хуценька яшчэ раз прабегчы. І такім чынам, верагодна, трэба паглядзець будзе, калі зайсці на гару у лесе, упэўніцца, што там няма гэтага талісмана трэцяга, якой патрэбен, падаецца, там ужо якусь шкалю потым ставіць і гэтак далей. Можа, сэнс у гэтай лакацыі, што трэба забраць усе 3. І не заўсёды бачна, падаецца, з гэтага вось ці ўнізу, ці зверху, ці дзесьці яшчэ, дзе ён можа знаходзіцца. Но калі падсумаваць, мы, в принципе, ведаем, што в мроце, вось гэтым, в дрыгве, в балоце, да можа балота, мрок перакладаецца, неупэўнены, глум, гэта ж не балота. Ці можа балота, можа не. Карацей, што там из ворагаў ёсць расценне, якое тебе можаш жэрці і атруціць. Там ёсць якісь-то прывід, якога можна спаліць, які не побачылі ж, наколькі ён як бы цяжкі. Вось, дарэчы, чекпоінт вельмі карысная ў гэтым варыянце штука, што мы маглі бы просто пачаць з чекпоінта, калі нас заб'юць там. Я возьму яго з сабой. Зараз будем тады падымацца. Так.
Ну, нас треба почесати. Так, будем ползти, будем ползти. В принципе, мы тут ведаем, як тут мы попередний раз шли праз левый край. Праз левый бок. Танчики, Леха, як справи. Так. Уже поспели тут загинуть на новом биоме. Зараз есть жадание еще раз до яго дайсці. Што як справы? Як тыдзень, што новага, што адбылося? Чаго не адбылося? Дрэнна. Так, да ўсё норм, дзякуй. Учора не нагуляўся. Учора нагуляўся, але сёння у нас выйшаў новы біём для гэтай гульні. Мы хацелі бы паглядзець контент, пагуляць новы, разглядзець, паспрабаваць. Вось і гэтак далей. Ой. Щось я не выспаўся зусім. Можем тут залезть? Передний раз я, падаецца, залазіў з дапамогай энергетика. Щось я зараз не ўпэўнены, што мне атрымаецца. Энергетика, у меня есть. Так, і вось мы тут. І вось мы тут, і вось мы... А, вось там. Тая статуя незломности, непокаранности. Я не памятаю, что я проходил праз гэта. О, тут ремеди гриб есть. Мы его пакуль возьмем сабе ў кішэні. Так, это моя улюбленная рэч. Пакуль покладем сюды. Есим. Возьмем. Треба залезти. Як мы залезем тут? Человек, и он павук. Чекаем. Так, это повинна быть черепаха, так? Так, схауска, неполегливость. Черепаху берем.
Трэба праверыць нашу будзе тэорыю наконт ці на кожным такім біёме, калі гэта мапа з вежай, будзе гэтыя каменьчыкі. Горн скаут майстра. Сустрінься лицом до лица скаут мастера. О, глядзіце, мне ніколі не попадался горн скаут майстера. І верагодна гэта мой шанец атрымаць будзе дадатковую ачыўку. Просто тады пакладу гэта вось тут. Главное, каб меня потом не забил. Тян лаунчер был бы файно взять. Я ремеди себе покладу, бо по лікаванню незразумела. Чекпоинт. Пакуль мы там карацей, я ось тут покладу. Верагодна, мне можа не спатрэбіцца. Зараз гэта падсмажым. Покладем сюды. Бинт. Я тебе бинт выкладу. Вось так і пойдзем. Так і пойдзем хуценька зараз. Раскочым. Дзеці зноў я бачыў. Были соты тут, не? По еже. На жовтым. Главное гэтай гульне не спяшацца. Тут ёсць? Да, вось тут ён. А по еже я бы, мабыць, вось гэта з'еў. Потому что вось гэта больш карысна. Где мой заплечник? Толькі зараз яго здзьмула. Бо тая рэч дае і стаміну, і вельмі шмат ежы. Так, в этом чемодане папярэднія разы штосьці было карыснае. Бинт. Ежа. Мне падаецца, я праходзіў у левы бок. А тут гамон. Будем тады падымацца. По лесе і... А, вось глядзіце. Я бачу гэта святло. Я вспомнил про яго. Нам туды трэба. Блин, гэта зноў прыйдзецца штосьці выкладаць. Хто такі ёжа гідроіц? Невядома, уж патэйта, невядома. Вітанне. Блин, я не праверяў, гэтая штука працуе ўвогуле да гэтага часу. Давайте пачакаем. Як твои справы, патэйта, што новага? Пакуль я тут крочу, там дзесьці ўнізе ў маленькім акенцы. Можете поназирать мой кіберсусветны лайаут. Пакуль нічога цікавага не адбываецца.
Хочеться відпочити? Відпочити від життя? Чи від чого? Чи просто відпочить, почилить, набити себе смачної їжі? Там, я не ведаю. Наприклад, я... Скажу, паук не зжер мені. Сьогодні глядів? О, дякую, що глядиш записи стрімов ті вуголі. Вельми приємно, що записи хтось глядить. На жаль, у нададзеных крыніцах няма інфармацыі пра ежы гідройца. Я магу толькі апісаць сац-платформу Vinted, якая з'яўляецца дадаткам для продажу пхуадзення і аксесуараў. Ён існуе ў розных краінах, у тым ліку ў Нямецчыне, Польшчы, Францыі, Нідерландах і прапануе шырокі выбар тавараў ад 1000 брэндаў. Ось так. Китайський Аліекспрес на мінімалках адказав на твоє питання, от Potato. Чым багаты, тым рады. Працаваць задзёўбся. Ну, да, з працай гэта заўсёды так. Я заўсёды ж лічу дні, калі будуць якісьці адпачынак, щоб можна было штосьці яшчэ парабіць. Ёпта. У меня яшчэ ёсць да супольнасці некаторыя навіны дадатковыя. Но паглядзім, калі будзе час, я іх распавяду, калі не, тады наступным разам. Мне там трэба зрабіць кое-никакое бета-тэставанне на один сайт, і если в этом будзе сэнс, тады паглядзім. Ці час. Watch Potato, ти ким працуєш увогуле? Так, глядите, що я знайшов. Что гэта? Это скаутская инициатива. Подобное на что гэта? На... Это на клешча подобное, якого мы заўсёды е... А не, гэта чарапаха. І гэта чарапаха была? Чарапаха. Гэта чарапаха такая, а гэта чарапаха іншая. Блин. А що туди закинуть? Да, вот веду, що можна викинуть. Давайте чейн лаунчер. У нас один есть. Давайте черепаху покладем. Ось, тоді наша теорія була вірна, що у нас усі 3 треба забрати. Это я праз левый бок як-то файно проходил перший раз. Памятаю, гэтыя баравічкі былі. Чалавек, і ён павук. І туди покрочим зараз. І... Трошки маль не згубився. Чемодан? Ці гэта мне падалося. Главное, каб мне не зжэр паук. Файная рэч. Да, рэч. Можа, да халеры мне гэты чейн-лаунчер, если вось гэта вось імба. Что за гук? Самолет летит. А, фонтан может? Водопад так пучить? Не зауважал.
Так, ідзе мы. Ну, учора у тебе павук... Жывы застаўся. Дзе ў мяне павук і што? Наколькі я памятаю, там, да, мяне з'еў павук, але там, падаецца, то ли Міхась, далей мы пракрочылі, і нават у нас атрымалася, ну, по крайней мере, у апошнім ране адзін я далез да вышыні. Вось, але шкада, што хлопцы там усе загінулі. Таму так адбылося. Вось. Ну а сёння мы хочам больш дасканала даследаваць біём новы. Так, сюды крочым. Полезлі гэтым шляхам. Не хочу пакуль рэзкі кло выкарыстоўваць. Пакуль ёсць магчымасць так залазіць. О, вітаю, Тэнчык. Як там аднаўленне? Шасці прапусціў паведамленне. Ну, вось мы першы раз дайшлі. Ну, там даволі цікавы сусвет гэтага ці балота, ці глум, ці што гэта такое. Можа, як бы загробны якісь-то туман, ці фог там. Вось мы зараз нас забілі там, мы хочам яшчэ раз паглядзець на яго. Але мы не бачылі пакуль вежу. Не зусім падабаецца. Де я прыйшоў. Вось такія справы. О, там павук бачу. О, ветер таксама бачу. Главное, на якусь стаміну не настрыбнуць. Так. Можна на вось гэты грыбочак залезці. Можна таксама залезці. Дзе calculation? Можа вось там прайсці? Щоб не придумлять нічога. Блін, так они вот дрэвы хаваюць, карацей. Гэта прыемна. О, тут лікавальны корень ёсць. Звычайны. Ой, навошта я яго з'еў? Надо было потым дзесьці яго выкарыстоўваць. Цікава, буду чакаць. Ну, зараз ось сталася ось гэтая мапа наступная. І можа паглядзіш. Там ужо, падаецца, у запісу ёсць на ютубе, калі што можна праматаць. Што паглядзець, як там памёр. Падаецца, на ютубе, падаецца, ёсць у запісу ўжо. Ну, зараз спрабуем яшчэ раз дасягнуць. А яшчэ, карацей, тут на кожнай... На кожнай лакацыі тут ёсць вось такія медальёны. Скаутская непалеглівасць, скаутская ініцыятыва. І там, падаецца, на кожнай такой мапе до тых новых біёмаў ёсць гэтыя каменьчыкі. Можа быць, іх патрэбна забраць, каб вызваліць скаут-мастера, які быў у трэйлеры, які жаліўся нам, што дапамажыце, знайдзіце мяне. І гэтак далей, гэтак далей. Яшчэ трэба не забыць, што ў мяне ёсць дудка скаут-мастера нарэшце. Я б хацеў бы гэта ачыўку атрымаць. Бо ў мяне няма.
Стрэцца скаут-мастерам дагэтуль. І вось мы тут. Так, давайте палить. Мезьесим, и я хотел еще мед попалить. Поглядеть, что у нас там. Статы ёсць карысныя, штосьці ці няма. Антироуп. Трэба мне патрэбна гэта? Малачко, дарэчы, вось гэтай лакацыі было файна новую выкарыстоўваць, бо яно бы тады фрізіла стату. Но у меня няма месца, таму прыйдзецца чымсьці ахвяраваць тут. О, вадзічка яшчэ ёсць. У меня же максимум стаміны. Вон, тут уже адтюль бачна вось то месца, дзе, в прынцыпе, можна набыць трэці медальён. Скаут-мастера шкелета. Ну, верагодна, да, ось так той, які звычайна забівае, калі хтосьці адыходзіць ад групы. Но у меня няма гэтай ачыўкі, але я ўзяў, ніколі не траплялася вось гэтая дудка горны скаут-мастер, які, падаецца, прызывае скаут-мастера. Цікава, варта просто выкарыстаць, бо я просто хацеў бы трымаць гэтую ачыўку. Но скаут-мастер ад яго потым цяжка цісці, наколькі я памятаю, бо заб'е. Давайте, можа, дайдзем да той лакацыі, можа, калі цытадэль, если атрымаецца прайсці, я тады, можа быць, выкарыстаю. Так, а будзе ветер сёння? Ветер на працы. Что это такое? Реактивный ранец там есть? Не-не-не-не-не. Это мне не будешь меня в эту дирку замацовывать. Да, калі я яго таксама не бачыў. Ну, зразумела, да. Калі яго пабачыце, гэта надо, каб ці вы з сябрамі працавалі, ці вось хорн, кады трапляеце. Што гэта? Дайце я пагляджу. Даюць паглядзець. Зараз замерзнем. Зараз замерзнем. Там быў хітпак, да? Можа хітпак паспець выкарыстаць. Хитпак есть? Файн. Ракетный ранец. И что это такое? Я могу на ракетный ранец шести рэч свои забрать, например? Покласть. Блин, так не цікаво. Як он працює? Мне хтось подпалить повинен? Не разумею. Ну 4. 4 можно его просто достать. Запалить? У нас нічого запалок ніяких нема, да? Могу речь якусь то пришпилить сюди. А, у него нема слоту. Вядомо, може бути гэта парная рэч якась. Ну тады трэба запалкі яшчэ якія на гэты ранец. Хитпак уже все, скончил свою деятельность.
Тады чакаем, зараз бяжым далей. Він що тут як-то незручна зроблена. Може прийдеться обійти. Наприклад. Ой, да, хопить уже. А что так долго? Чому так довго? Треба було б знайти поїсти щось. Передній раз, коли ми вчора гуляли, тут увогуле ось на генерації мапи з піками не було ні одної валізи амаль, що ну було там дві, і це увогуле якийсь скам. О, бачу мандаринки. Може поїсти по мандаринки зараз. Так. З'їли. Так само. Короче, далей. Так, Печора. Ми попередній раз глядели і побачили, що там весь гэты талісман, і в яго бок так і накіроўваліся. Там довольно файно атрымалася залезці. Да что это такое? Не памятаю, что я тут прочу. Ой-ой-ой. Не долетел. Нічого. Щось ремеді гриб зараз використаємо. Може трошки пізніше. Так, стаміну згубили, так, куди тут далі? Треба ось туди напертися. Чекаємо трошечки. Я уже хотел расповесить, сказать, что только не кажи, что тут нельзя было залезть зараз. А, вось там ще редміді гриб. Блін. Было файно більше покушать, что есть. А что у нас есть покушать? У нас есть соты. Но для сот это вельми
луста будзе зараз выкарыстоўваць. О, я памятаю, мы сюды папярэдні раз крочылі і там вось такім чынам залазілі. Эп. Трымаемся. Хадзілі вось па гэтую вялізу. Зараз паглядзім, што там ёсць. Што там паклалі нам? Бо не паклалі. Тихо, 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 ты шо? Можа ежа? 2 вяроўкі. Папярэдні раз таксама было 2 вяроўкі. Так, ну тут быў яшчэ грыб якісь, я бачыў, который можна было бы перавыкарыстаць. А гэта што? О, гэта не той чемодан, які забіраеш здароўе, дае якусь-то рэч файную. Папярэдні раз я яго не бачыў. Што нам трэба браць? Мы вось зараз бярэм, ідзе выкарыстаем, вось гэта возьмем. Гэта і лікуе, і яшчэ ад рознай атруты дапамагае. Імба, карацей. А, вось, да, я бачыў там. Памятаю, што быў парасон. Мне дапамог там залезці вось тут. Было трошки там, конечно, бліжэй, але так падыдзе. Так, а зараз нам туды трэба вось забраць апошні амулетик. Не-не-не-не-не-не-не. Тихо, тихо, тихо. А, ну гэта мне пашасціла зараз. Так, а што гэта за... А, гэта луна там такая? Не памятаю, щоб гэта была луна. Я змагу тут залезці ці не? Пытанне. Нет! Нет! Блін. Ну нічого, добре, што у нас ёсць гэтая рэч. Папярэдні раз я, падаецца, выкарыстоўваў гэтую кошку. Блін, а як тут цяпер зараз мне? Не хапіла экстрастаміна, трэба было есці гэты мёд, карацей. А, тут я даволі нізка там упаў. Я ось, можа, невядома, можа вось так прайсці, але там будзе ветер. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Не хочу дайсці. Я возьму вось... А, вось тут ёсць парасон. З парасонам будзе прасцей. На том месте просто выкарыстоўваем парасон, тады будзе прасцей заляцець. Гэта быў Кондраці, конечно. Дед Кондраці нас добра так схапіў за яйкі зараз. Не шкада было вось гэтую ратавальны круг гэты. Паляцеў.
Им, конечно, было бы простей. Так, файна. Ще ближей. Так, сюда. А не сюда. Вышей. Вышей. Так, это вот это место, да? Это вот это место. Так, ну зараз повинна хапить. Так, хапила, файно. Ну, то место освободилося на талісман гэты. І гэта апошні трэці бінбон намалёваны. Зараз пытанне сюды, да? Тут падаецца павінна быць даволі нескладана зараз. Але, канешне, на гэтых момантах таксама не выкарыстоўваў гэты ратавальны круг. Напрыклад, вось тут, да? Да, напрыклад, вось тут я яго і выкарыстоўваў тады. Тады трэба шукаць іншы шлях. Можна, канешне, выкарыстаць, паспрабаваць гэты антигравіці роуп. Тут дрэнна. Там справа што? Справа, конечно, штосьці ёсць, але я не ўпэўнены, што нам гэта дапаможа. Можа тут антигравіці роуп вось сюды закінуць. Паспрабаваць. Або каб сюды патрапіць. Давайте паспрабуем сюды патрапіць. Будзе прасцей. Всё? Так. Не, ну не кажите, что тут конец. Ну тут мы смогли залезть и файно. Ну, медкит есть. Зараз треба йти у левый бок там. Ну давайте ты не будешь меня палить. А есть на тых дрэўцах где-нибудь ежа якаясь? Тут нема? А тут еще одна валіза. Шин багаж, водичка есть на экстрастаміну. Файна. Ну і тады я памятаю, што мы прайшлі туды ў левы бок. Давайте тады працягнем. Не пойдзем туды. У меня чуйка такая, што там будзе просто соскальзнем і адбудзецца бобо. Ось тут можна падымацца. Ну, ежу знайшлі.
Далей. Ось тут, наприклад. Ну, мы амаль пришли. Шкода, конечно, за круг. Что тут есть такая речь, как параплан для нового біома. Тут есть задумка, что там треба з одного острова на інший таким чином пересуняться. Но покуль тяжко себе уявить, як он повинен працаваць. Зараз добяжим уже. Так, дайте яшчэ мне зелье. Это баночцы. Можно мне яшчэ, ласочка? Ну добре, в принципі, у Pandora Box так само, в принципі, нормальово. Не веду на что. Да, антироп туда закинем. Хай буде аптечка. Усілякий випадок. Rescue Claw. Тогда мы аптечку тут скидываем, берем ось это. Pandora Box. Надо зашафлить несколько разов. Наши статы. У нас есть ежа. Давайте тогда их это возьмем. А попередні раз був чемодан якраз таки з гэтым парапланам. Тобі ж параплан може, гэта не просто ось для гэтай локації, гэта просто тебе може потрапіцца у любой валізе, як я разумею. Будем тады ведаць. Ну ось так выглядае гэты біём. Можна паспрабаваць знайсці шмат гэтых званочкаў. О, тут болей чамусьці. Так атрымалася, што тут ці мне просто здаецца, што першы раз падавалася, што не так шмат астраўкоў гэтых для перасоўвання. А не, просто можа з гэтага ракурсу так кажется, што туман, калі запускаешься ніжэй, ён более густы. Окей, давайте тады ісці патрошачкі. Павінны ўсе у рукі што-ці ўзяць более прыярытэтнае, падаецца, што не. Так. Галоўнае гэта не трапляць на гэтыя. На растения, якія могуць цябе зжэрці. На расліны гэта. Ёсць тут званочак дзесьці. А яшчэ здесь ёсць вялікі прывід, які можа тебе з'есці. Званочак. Тут не бачу. А тут, каб нейтралізаваць гэты сон, трэба энергетик, да, браць? Вось, показывае. Ну вось гэты статуі дапамагаюць знайсці вось гэтыя колокола. І яно тебе дае, што ён сон адразу губляеш. Тут бінбон нарисованы, якісь. Давайте яшчэ пройдем. Давайте далей шукать. А тут 4-й есть медальон на самой справе. Это не 3 медальона, 4 нават. Так, вот эта пачвара меня может зажерти. Есть ачивка на позвонить в 5 колоколов.
Давайте шукать колоколы. У нас ежа есть, все у нас есть. Вось гэта меня папярэдні раз таксама за сраку цапнула. Мне не падабаецца вось балотны. Болото вось гэта. Я не ўпэўнены, што змагу праз яго прайсці нармалёва. Тут яйка якось есть. Яйка можна есці, яйце падабраць. Это ежа? Да ёпта. Да пайшоў в дупу. Да не трэба. Надо будзе пачакаць. Пакуль мы ў правым боце, вось трэба было б вось на тую сюды вось паспрабаваць патрапіць. Я сюды хацеў патрапіць, у мяне не атрымалася. Здаецца, вось там мяне і забілі. Тут яшчэ ёсць жабцы, якія забіваюць. Гэта што, рэактыўны ранец? О, рэактыўны ранец. С тягай. Дайце паліва, патрэбен прадмет. Паліва? Блин, цікаво, дайце... Давайте я тут покладу в свой рюкзак. І просто вось з рэактыўным ранцем паспрабую палётаць. Вось гэты чал меня забіў. Адыходзь. Якая... Ёпта. Давай ты не будешь меня забивать, ласочка. Что рабіць? 4. А, паліва нема, ёпта. Яшчэ паліва патрэбна знайсці. А ты ідзі ад мяне. О, добра, добра. Яго можна просто збегчы. Смешны, ну, смешны такі. Пакласці. Трымаўці Q. А, ну там ёсць, там же ёсць запал. Как выкарыстоўваць рэактыўны ранец? Там же ёсць ось полоска, вось ёсць дадайце паліва. Файл у нас full. Цягнуць рэактыўны ранец. Як лётаць на? А, на пробел, все. Здагадаўся. Як хутка. Ой, бля. Яны кажуць, што гэта рэактыўны ранец. Да я гэта ўвогуле халтура якаясь. Это, ну, рэактыўны ранец павінен вось як у Little Company. Гэта вось я просто там понатискал, я нават наперад не змог продвинуться трошки. Блин, шкода. Паліва, може, будзе тут? Батончик. Батончик. Блин, я хочу пайсці паглядзець. Вось там ежа ёсць, есть яшчэ... А, можешь вось так, можа абысці. Давайте паспрабуем абысці. Не хочу просто натраплять на гэтых... на жабцаў. Бо яны моцныя. Тут я змагу падняцца, напрыклад. Магу. Выдатна. Выдатна. А вось гэта край мапы, так? Яны тут абазначылі такім чынам. Ось тут мне жабца, падаецца, мяне потом яна забіла. Ну, тады я не побачыў. Вось гэта, да? Мы её ведаем. Так, тут ні халеры нема. А тут ось что это? Ежа, маленькая яйка.
Гэта як ежа, так? Раз мяне вороны адпиздзяць ногами за тое, што я тут шлындаюсь. Можна дзесьці падняцца? Падняцца падыхаць. Блин, тут складана, карацей. А вот калі тут ёсць статы, якія тебе дапамагаюць паказваць шлях, они все равно не бачны. Блин. Все равно не бачна, куды тут трэба крочыць. О. Так. По балоту гэтым. Так і не побачиш, куди тут треба істи. А он бачив возвышенность. На болоте я надеюсь, что меня никто не хватит. Ой, жаб. Бачу тебе, бачу, отвали. Бачу, заходь. Что меня перекосайобило трохи. О. Чекаем. О, там ось скриня на здоров'я лежить. Нам ж туди треба пройти. Прашпыльная задумка, што гэта фог, па суті. І тут нема падняцця гэтага тумана такім чынам. Ну і на папярэдніх біоме з лавай не было такога. Ой, дзякуй, што ты меня прыцягнуў, карацей. О, бачу тебе, пришпильно. Вот ты... Все, не перешкоджай мне. Так, не перешкоджайте мне, дайте я подыхаю. Ой, тут подыхать. Треба трохи вышей залезть. Тут ось. Де я казав? Праз гэты лісточки дрэнна бачна. Як дзесьці бачыў скрыню. А, ось там яна далей. Окей, тады пабеглі. Ап. Не-не-не-не-не-не-не. Мне не треба. Кай ласочка. Дякую, жабка допомогла. Ты ж не забиваешь? Просто даешь люлей. Блин, есть и хочется. Пандора бокс, конечно, так. А, ты еще слепень. Так, ну, зразумела, што робіць прывід, і гэта не смяротна, але, ну, аднім ударам, конечно, было моцна. Ён нас збіў. Дзе мы апынуліся? Зараз гэта ў сон будзе класці, так, а бінт вось гэта файная рэч. Вось я тут зараз яго перавыкарыстаю. Ого, што гэта? Антизука? Што гэта такое? Каго гэта павінна забіць? Столькі пытанняў, нема адказу. Антизука. Прывіда, может, вось гэтага один раз ты як бы з антизукі забіваеш прывіду, ён ці не перашкаджае, можа быць? Як верагоднасць. Антизука, есть базука, а гэта антизука. Ці ты стрэліш і потым можаш левітировать, потому что яна вось таксама у нее есть левітацыйная здольнасць. Трэба вырашаць хутчэй, што рабіць.
Я бы, конечно, поклаў пока может вось гэта сюды. Я просто возьму гэта возьму сюды і возьму зараз бінт. А цяпер нам трэба вось у той накірунак прайсці. Ну, 5 званочкаў гэта Unreal падаецца. Без разумення, вось там можна прайсці. Давайте у прывіда просто выстрелім антизука. Я не ведаю, што гэта адбудзецца, конечно. Калі мы яго сустрэнем. Просто ради навукі, ради гэтага эксперимента. О, там яшчэ такая. Что тут шмат паклалі. А дзе гэта? А, нам тут той бок і патрэбна. Тут трэба разумець, дзе тут адчыненыя брамы. Туды патрапіць. О, тут яшчэ колокол. Сейф-зона. Это які ўжо трэці? Файна, бадзяемся, мне падабаюсь. Мне падабаецца, пакуль самыя цяжкія гэта вось жабцы гэтыя. Так, а гэта хто, краб будзе? Што гэта падобна? Якісь-то з рагамі. Скаутскія амбіцыі. Вы кажаце, што мне надо 4 нават, а мне няма куды пакласці зараз. Толькі калі з'есці потым. Вор не хоча губляць. Ладно, давайте тады яшчэ вышэй злазім, паглядзім. У таких, карацей, две антизуки, што дае мне як бы такую думку, што гэта ўсё сапраўды супраць прывіда трэба выкарыстоўваць. Там што-то такое ёсць. Там яшчэ ёсць чамадан. Як його зараз знайсці, каб нашу теорію як би спробувати. Так, трымаемся. Калі не так, пойдем тады паглядзім на цитадель. У нас есть 4 каменчика, ось. Ось гэта, карацей, таксама файна в данном выпадку. Болюче. Так, а где я поклал гэты? Куды я поклал? Пандора бокс. Кто-нибудь памятает? Я адчыніў. Пандора бокс тады я паклаў дзесьці пазаду, так? Карацей, прыйшоў я спаць, нема за што, пауч патэйта. Добрай ночы, бачымось. Можа, вось тут? Зараз не разумею, куди йти. Зараз вже вельмі дрэнна, што не так шмат здароўя.
Тому що з тим, що у нас тут. А куди я пройшов? А, ось там, де вяліза може біла, там остався Пандора бокс. Окей, зараз поспробуємо туди пройти. Так. Чую почвару. Гані. Ну не працює. Не працює чи не працює, не зрозумів. Не потрапив чи не потрапив? А, глядите, що це? Антигравіті. Може, праз гэта можна праходзіць? Який сенс? А, ну тебе подимає, короче. Щоб ти дихав. Це як пузир виглядає, да? А, ну і гэта не забіває привіда, це просто... Бля, що відбувається? Дайте поглядеть контент. Дайте я яйко ще возьму. З'їм. Яйко з собою возьму. Я зрозумів, що це робиться. Чуть логічно. Это як у піку, тільки коли б яна ще не подкидывала мені. Ой, не пику, а репа, я хотел сказать. Не вельми шмат здоров'я. Зараз. Нам треба спочатку туди полезти, забрати там гравіті пушку. Може, як з гравіті пушкою буде простей. Коль не панікуємо. Коль без паніки. Где гэта ад гравіті пушка? Вось. Хотя тут есть ще такое, ну, разумение, може гравіті пушка ввогуле треба ось там, каб гэты бар'ер перасечь. Это як бы must have. Так, чекайте. Тихо, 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 тихо. Твар. Блин, забылся про гэты антигравити, хотел поесть и тут... Холера, його бери. Блин, я не бачу, як його сюди прийшов. Мы загинем, короче. Бачу. Место сустрэчы. Ну, калі Пандора бокс я знайду, тады можна будзе, ну, спрабаваць выкарыстаць. Вам падаецца. У нас гэта эмпірычны метод. Мы даследуем все, пытаемся зразумець амаль што все здагадкі гэты разгадалі гэтым. А калі гэта не тут? Худшей. Давай. Маться будем. А, тут Пандора бокс. А тут що було? А тут леденец.
Давайте Пандору выкарыстаем. О, гэта нам пашанцавала, конечно. А, не, там ёсць ось пад'ём. Калі была б граеце пушка, верагодна, можа быць, у той вежы будзе якраз такі прыстасаванне на ёй выкарыстанне. Куды паказваеш? Я там быў, падаецца. А, тут ёсць яшчэ звонок. Ну гэта 4-й подох. Бачыце, тут ёсць такі падарунак. Па мышах можна ежу знайсці. Файна. Файна, файна. А у нас то по прыладам там я не ведаю, як мы будем паўсці. Что у нас тут полный гатлык. Было бы файна знайсці апошні звон гэты. А мы знайшлі сваю смерць, да? Может, ты не будешь подыходить до меня, коли ласочка? Я там не пробегу. Почвара. Нет. Нет. Я отказываюсь померти. Я отказываюсь. Ну добре, ну меня откинув, мне зараз тільки треба трохи ось вище за туман посидеть. Или я можу це зробити? Ось тут, наприклад. Трохи відпочити. Так, мені ще рано. Треба восстановиться трохи. Ну, пакуль самые неприемные гэта вось жабцы і прывіды. Так, а там що лежить? Все, пайшоў. А это что такое? А, это каменчик. Окей. Не пройду. Побег туди-сюди. Так, щось я знайшов. Молочко знайшов. Напевно, що мені це мені допоможе. Так, Гаугауч проснувся. Блін, є ще один дзвінок якийсь? А хот-дог є? Блін. Якщо ще якийсь там монстр вилізить. Цікаво, коли ви групою тут якби бадяєтесь, може бути вам залічать таким чином, коли кожен позвонить колокол. А где-то я опынуся. А, ну... Где потрібно. Так, худшей. Ох, файно, файно. Карті я б ще сходив би, може, ось бачив, що там ще не чинна веліза. Якщо тут буде легкий шлях, то я б туди б зайшов, може бути, каб якусь-то єжуть і бінт знайшов би. А потім туди пойдем, поглядим, що внутрі. Може там буде апошній колокол.
ці смерць. Що б це гэта? Так, я перадумаў. Я пойду зноў цікаць адсюда. Бо я хочу контент весь паглядзець. Гэтага не каштую, не варта. Бля, ты яшчэ за мной сюды зараз пойдзеш? Да не трэба, все уже, забудься. А, ён не можа ісці. Короче, вот такая локация гэты глум. Зараз навошта я взяў гэтыя каменьчыкі. Ого, тут, глядзіце. Так, я бачу тут пастка адразу. Бачыце пастку? Що вы мне прапаноўваеце? Вогнішся запаліць? А тут що? Тут нема пасткі. О, Пандора бокс, файно. А тут я не ведаю як. Що там было? Ну, на глуме, карацей, там туман, вогнище. Вот тут що? Це зачиниться гэта арка ці не зачиниться? Гэти просто меня стрелами зараз расхерача. А, ну тут можна пройти просто гуськом. Ось зараз ми в цитаделі. В цитаделі що тут нам дали? Свічник. Это може каліця ракетних гэта прилада. О, глядіть, що тут є. Давайте я може ось тут зароблю. Без сейф чекпоінт. Навошта я браў з сабой гэты? Я тут закину. Ёсць дасягненны, каб атрымаць некалькі стрэлаў у дупу. Колькі там трэба? І колькі адна стрела забіраю. Если я магу аптечку выкарыстаць. Дасягненне. Пройдите 5 звенцов. Есть рыбак. Что ж... Задёрлого хрубака. Откройте 3 клоунских вализы за одну экспедицию. Клоунских это может... А, может это и есть клоунские вализы? То есть я 2 адчыніў. Там гарантировано, что на этой мапе будет 3. Вероятно, там 10 еще можно было знайсці. Хочешь стрелу у дупу? Тут есть это досягнение, подается такое. Пору, не потрапивши жодню пастку. Відтягніть себе 110 стрел за одну экспедицию. Сколько оно дає? О, ага. Зразумеў. Ну гэта на аптечкі колькі? 3-4 не трэба. Давайте яшчэ. Просто аптечку выкарыстаю. А, все, тут толькі 3 дротики ёсць такі такой штукенцы. Окей, тады... Ну тады так і ідзем. Не так не зразумеў, навошта подсвечник это. А, трэба вогнішча запаліць. А, активовать и можно. Что коллективовать? Что дают гэтай крысталы, мне цікава. Давайте... Я просто думаю, что их трэба прынесці, а тут яшчэ ёсць як бы активовать можно. Ёсць якісь дасягнення подказка? Тут не было такой подказки. Давайте, может, будем по... Ось я зараз буду активовать. Просто погляжу, что это такое.
Нарэшце, навошта? Вось гэта што? Можа быць, яно дазваляе якраз таки праходзіць проста гэтую цытадэль, бо з гэтымі камнямі может будзе прасцей, да? Гэта што робіць? Ого. Прышпільныя рэчы. А што такое? Блин, цікава. Зараз... О, глядзіце, што тут ёсць. Карацей, крысталы гэта імба, мне падаецца. Можна будзе пасткі лёгка праходзіць. Если гэта такая логіка тут, то, конечно, было бы файна. Давайте глядзець уважліва, то што тут будзе Індіана Джонс якісь-то. Напрыклад. Вось тут стрэлы. Як падымацца, невядома. Тут будзе лава, просто і калі тут будзе на хуткасць, мне не падабаецца тады. Ой. Асцярожна. Не зразумела, куды тут лезці. Можна вот там паспрабаваць. Вот так пролезьте. Ой, тихо. Я бы тут померла. Ну так я так само. Выкарыстанне вось апошняга, яно просто зафризила мне экстра стаміну чамусьці. Я разумею, што гэта фриз такі назаўсёды. Блин. Ну ось туди можна стрибануть. Верагодна. Что гэта такое? Что гэта? Что гэта? Что гэта? Это камень забирае экстра стамін? Ці што? Блин, не разумею. Распрацоўшчыкі, чаму дайце хінтоў? Чаму вы не распавядаеце, што вы тут натварылі? Чаму вы не... Тут страла. А, ну у меня же есть хэты, да? Быть хэту может просто взять. Блин, только дрэнна, что... Трымать, что тут здесь? Мирок поднимается. Ага. Ну гэта гэта левитация додатковая. Як ты тут? Все равно на хуткость. Ненавижу на хуткость. Ну як вы хочете, чтобы я тут залез? Прапаноўвайце мне, як тут залезці. Ой, файна, файна. Тихо, тихо, тихо. Мне падабаецца. Унутр ісці. Те, верагодна, они-то файны гэтыя штукі, но наколькі...
Гэта зручна. Пытанне вялікае. Так, стату гэтай можна нічога не робіць. Тарататі-та-та, тарататі, таратата. Тады ўсё ж таки Пандору бокс я бы взяў з сабой. Ну-ка, з каменьчыкам гэтым паспрабуем зараз, хоп. О, глядзіце, нават карысна штосьці. Ох, падымаецца. Мне б туды патрапіць бы якімся чынам. Шипіла якісь-то, ёпта. Що вы нарабілі тут? Так, тут я павінен залезці. Колькі вялікая гэта вежа? Это що такое? Мы зараз таксама пробуем выкарыстаць. Так, чырвоны камень мне падабаецца зараз. Файны. Вось цікава камень, які сіні, ён валакуе. Ускладненне зараз ідзе. Стаміну жрэ. А, экстра стаміну. Ну да, выглядае, што он не бескарысны. Ой, не без... То есть кошт свой мае. Это я, можа, тупануў тут увогуле, што я яго так прымяніў. Трымаў стрэлу ў дупе. Хай будзе са стрэлой, яна проста перашкаджае мне проста бачыць. А, вось клоунскі фуд-куфары. І што там? Это клоун будет? Две вяроўкі, вы что? Вы смеетесь надо мной? А там что? Шкирка от банана? Бля, ну это не круто. Яшчэ тут ёсць цікавае? Это что такое? А, это стрела. На сторону вытягнем. Больше нічого карыснага няма. Дрэнна. Блин, далёка лезть. Вежа вышэй падаецца, можа, за... Ці не павінна быць. Но каменьчык вось гэты, ён з'еў экстра стаміну. Если я зараз яшчэ яго перавыкарыстую, ён жа не будзе жраць жерці. Бля, тут трэба бегчы. Бегчы, бегчы, бегчы. Пу-пу-пу. Я змагу там дапрыгнуць? Ці вось тут, напрыклад. Не. Не падыдзе. Не бачу, куды тут ісці. Та-тира-ти-та-та. Ну там может зачепиться, может быть. О, бля. Приморозило трохи. Так, ну у меня еще есть Пандора бокс.
Яно мне можа выратаваць. Калі-небудзь. Так. Трэба быць асцярожным. Вельмі асцярожным. Куды? Куды ты полез не ў той бок? Не зразумеў, чаму он не ў той бок полез. Так это было жахліва. Так, а зараз па вось гэтым я змагу залезці. У меня уже ладошки потные. Ці можа просто там будзе больш надзейна, если калі просто прабягусь. Угу. Ну, прышпільна, калі б яна яшчэ як бы завужэнне было гэтай вежы, можа яна такі гэта і ёсць. Так, а як лесвіца працуе? Працуе ўвогуле? О. Лесвіца працуе. Тагенчык. Это просто святло. Можно пролезти. Файна. Там не зразумела штось. Там можно было бы по лестнице потом туды потрапить. А можно вот так паспрабаваць. Калі я упаду, я там змагу. Выжить. Так, файна. Файна прышпільна. Тихо, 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 что гэта? Блин. Ніхто бы про гэта не тлумачыў, поэтому я и не ведаў. Я думал, просто ты как бы страчиваешь экстрастамину и все. Ты каменчиком стал, ну, карацей, я не ведаў, что такая... Ну, карацей, будем ведаць. Гэта, зразумела, на галаўны убор нам далі за якісь-то значок. Ну, есть такая бы мапа. Мы, в принципе, ее не здолелі, может быть, не ведаю. Калі... Вітаю, як наконт заўтра раней пачаць бікволк ад 19:10? Я ўвогуле магу, пане ж 19 гэта па Менску, 6 падаецца гэта па Варшаве. Як толькі вось, ну, трэба за Міхасём дамовіцца, чтобы у него был час на гэта конт па Беларусі. Я зразумеў, да. Па 7, ну, я карцей магу. І можа быць там Шагралеля і Міхася тады запытаць у іх. Гэта якая мапа была? Гэта была вось апошняя. Што нам далі ўвогуле? Тут пройти сквозь мурок и подняться в гору. А, калі гэта ты аб'ём закидываешь. Ну вось, карацей, мы сёння трохі пабадзяліся на 2,5 гадзіны. Паглядзелі гэты два біёма. В прынцыпе, зразумела, не ўсе механікі зразумелыя до конца. Зразумела, што на апошні ёсць каменьчык, які не толькі забірае экстрастаміну
Але потым, калі яна скончваецца цалкам, тебе ператварае у ляльку каменную. Вось, таму трэба пазбегаць, карацей, гэтых камянёў, калі трэба рызыкаваць. Вось. Міхайша гаралізані вядома пакуль толькі слэшера. Тады ўсё, тады вырашылі. Тады слэшеру асталося запісацца. Трымайце ли яго. Добра, тады трэба ў слэшера запытаць. Каб 100% памярэць перад канцом, да. Ну, і зразумела, я проста думаў пра каменчыкі, тады каменчыкі... Ды іх ввогуле не варта іх за імі брацца, бо яны... У них няма сэнсу, я бы сказаў, як з боку механікі, бо ты лепей ты бы ўзяў, напрыклад, некалькі чейн-лаунчераў або две вось гэтых ратавальных рука, яны бы вось на гэтай мапе боль, ну, патрэбны былі, ты бы збегаў бы каменьчыкаў, а калі іх толькі не патрэбна дзесьці ставіць на версіі. Вось такім чынам. Карацей, дзякую, хто быў, хто пабачыў новы апдейт біёма. Карацей, гуляйцеся, спрабуйце, если хто хоча, там, з сябрамі і гэтак далей. Ну, выглядае, в прынцыпе, цікава. І, ну, наступным, не ведаю, я буду тады, можа, гуляць у соло, паспрабую якісь-то вось калэйдзе зачыніць. І шкада, карацей, было вось гэты горн по скаут-мастеру, што не зрабілі, но, можа быць, яшчэ раз нам нам попадецца такім чынам. Трэба пагуляць калісьці, ну, можам на выхадных з Рытай, можа, паглядзець, прайсці, паспрабаваць з вежай, калі, конечно, генерацыя будзе. Дзякую, Тэнчык, што завітала, ўсё, тады пайду распавяду ўсім, што ты можаш. Добра, дзякую, Белэш. І першы парму, ну, паглядзім. Тады давайте тады зарэдзімся да кагось яшчэ. Чат адключаны, пачакайце, куль мы спрабуем давіць падключэнне. Гэта на Ютубе. Шкада, што не падае панацэя, я магу зайсці, берсвізатор пік. Так, хтосьці пісаў нам на ютубчыку. Дзякую, што глядзелі на ютубчыку. А мы паглядзім, хто тут у нас зараз. Сміхайся, ёсць анігілятор МГ-42, Шагрэль гуляе ў Гоускіпер, а там Клэнсі гуляе Лепус. Давайте завітаем, напрыклад, до новага хлопчука, які ж Оверлоуд зараз гуляе. Вось, перадавайце прывітанне. Рейд, то... Зараз трэба напісаць толькі. Я вам тады пакуль сцэну лучшу. Хто быў? Прыме. Скапіюю. Вам дзякую, што былі. Паглядзелі з першых прям рук гэты апошні новы апдейт. Не апошні апдейт. Тады гуляйце кульні і да пабачэння ўсім. Всех рады быў бачыць, завітвайце. Прыходзьце заўтра на Big Walk, падаецца.